Сегодня у нас у гостях, у Барановичах, один из самых выдатных наших письменников, Владимир Орлов. Давайте повитаем его. Это уже третий визит. Памятаете, мы зустракалися и у палаца офицеров, полная зала была. Зустракалися в городской библиотеке. Была встреча громадскости с Владимиром Орловым. Ну а сегодня у нас таких магчимостей нема, как такую великую залу зробить. Я думаю, такая магчимость будет, безумовно. Я с великим задоволением даю слово нашему славному письменнику Владимиру Орлову. Пожалуйста, да, Владимир. Степанович Віктор Антонович Свирицький, історика, який прочитали. Ми вас слухаємо зараз, може показувати нас. Почніться поговорити. Это Михайловка моя вина, бо я не буду розказати. То, что уже зробив, подарок Стислав, уже пошло в народ. И он зробив, это справа ходит, потому что, поглядите, Михайло Зинович каже, что Литва – это славянский спецназ. Так, вы бачите? Да-да. А я в интернете прочитал комментарий на вашу книгу, и мне вельми сподобалося, там один звичайный студент написал, что Литва – это, оказывается, средневечный командос. Так что справа пошла. Конечно, мы долгие годы были отчужены от стародавней Литвы. И нам эти советские, эти царские придворные историки мне сейчас сказали, Литва это место чужое, это не ваше, вы были под пригнетом, вот пришли московские цари и вас вызвали. Теперь потихоньку это все вертается, безумовно, великое дякую. И это и донор Запольский перший в Беларуси уже такие истории, и Натовский, и Ластовский, и, конечно же, найголовнейший для нас это Ермолович. И, безумовно, великое дякую, что вы эту книгу присвятили Ермоловичу. Я когда открыл и бачу, что вы книгу эту присвячаете человеку, який зробив справу большую, чем весь Белорусский институт истории. Один человек, який кожен день ездил з Молодечного в Минск, корпел над летописами и доказал, что Литва – это белорусская держава. И так и назвал книгу свою «Белорусская держава, Великое княжество Литовское». И, безумовно, вот я, читаючи вашу книгу, мне вельми сподобалася про затятость, язычницкая затятость Литвы. Змагання, вони стояли в той же Миндовх. И язычником был в 1246 году православный, в 1253 он уже католик, а потом перемог Крижаков ля озера Дурби и снова вернулся в язычество. И потом трошки нудновато було тяжко читати про ці усходньолитовські кургани. Я потім зрозумів, чому ви так тлумачили добре, чому вони відрізняються від Балтських. Бо, здається, Щадов казав, що нема прилад праці. Нема прилад праці, значить, їх ховали як воїнів. Ось, Литву. Тому, звісно, потиху Литва сюди буде вертатися, ми себе будемо більше відчувати з білорусами. И вот я хочу... Литвинами? Пробачте, да, литвинами, я сказал. И наша правдивая история будет все больше и больше оволодать людьми. Я хотел бы нагадать еще и подаровать вам вот этот лист, який мы 6 годов тому назад написали у Барановский райвиконкам, коли отзначалось 750-годие коронации Миндовгого Новограда. Вот на таком листе письмо Товариства белорусской мовы. И мы пропоновали нашему
райвыканкаму стварыць супольны аргкамітэт па планаванні і правядзенні святочных мерапрыемстваў, прысвечаных каранацыі Міндоўга, усталяваць памятны знак з шыльдаю і адпаведным тэкстам на месцы сталіцы Міндоўга, наладзіць раённа-гарадскі фэст пад назвай «Каранацыя Міндоўга», напісаць тэкст на шыльдзе каменя валуна. Тут у 1253 годзе адбылася каранацыя князя Міндоўга, першага караля беларускай літоўскай дзяржавы. Это 6 гадоў таму назад. Там яшчэ былі пункты. Мы былі запрошаны, Міхась Азэпавіч, я і спадар Здзіслаў Сіцька. Тройчы мы прысутнічалі на пасяджэнні гэтага аргкамітэта, грамадскасці і райвыканкама, план склалі, пісалі пісьма ў Менск, але Менск не ўхваліў гэту ініцыятыву нашую. Таму мясцовыя ўлады не адважыліся далей пайсці на правядзенне гэтага мерапрыемства. Спадзяюся, што надыдуць іншыя юбілеі, і мы будзем мець больш падстаў, каб даказваць сваю ліцвінскасць, даказваць праўдзіва свае гісторыі. А гэты дакумент я падарую вам, можа вы надрукуеце дзе і глядзі, хто-небудзь і далучыцца да нашай справы па прапагандзе таго, што Міндоўг гэта не чужы, а наш ліцвінскі кароль. Дякую вам. Путенька, кто перший скажет, что памятаете, молодь, сярэдні ўзрост, а потым ветераны адраджэння выступаюць. Что значит филамат и филарет на греческой мове? Филамат. Скажите, так. Аматоры науки, филаматы, а филареты, аматоры доброчинности. До этого часу адукація была привілегіяй шляхецтва, а з 18 стагоддзя ў 19 уже адукацыя пайшла ў народ. Таму яны гэту адукацыю і неслі. Філамат – аматар навукі, філарет – аматар дабрачыннасці. Не прапіваць грошы, так? Не забаўляцца, не гарэлку піць, а рабіць добрыя справы для свайго народа. Такая была ідэя. Хто быў куратарам Віленскага універсітэту, калі дзейнічалі філаматы, філарэты? Гэта ён дазволіў гэтыя вольнасці. У расійскіх універсітэтах такіх вольнасцей там не было. А тут можна было студэнтам збірацца. Так, ну, хто скажа? Куратар Віленскага універсітэту. Ведаеце вы яго? Адам Чартарыйскі. Адам Чартарыйскі, які дазваляў студэнтам магчымасць збірацца, і нейкія трошкі свабоды былі ў нашым універсітэце, якіх ва расійскіх гэтых дэмакратычных свабод зусім не было. Там была муштра, там была дысцыпліна вельмі жорсткая. Так. Францішак Малеўскі, пра якога вельмі рады вас бачыць. Пані Тэрэса, сюды к нас праходзьце. Это Тэрэса Селівончык, старшыня польскага клуба Барановича. Так вось, яны пашыралі асвету. Таму і Францішак Малеўскі, якога я вам паказваў, стварыў школу, ланкастарскую школу ў Шчорсах. Што значыць ланкастарская школа? У чым ідэя гэтай школы? Ідэя простая. Школа называлася «Узаемнага навучання». Ён рыхтаваў сялянскіх дзяцей 5-7 чалавек, а потым гэтыя сялянскія дзеці вучылі астатніх. Школа узаемнага навучання. Сялянскія дзеці, найбольш падрыхтаваныя, вучылі грамаце сваіх жа падлеткаў. Ланкастарская школа. Гэта ўпершыню зрабіў у Швейцарыі Ланкастар, ад яго і прозвішча, і называецца так вось гэтая ідэя.
Польскі літаразнаўца Станіслаў Свірка назваў аднаго з філарэтаў найвыдатнейшым піянерам беларускай народнасці. Трэба назваць прозвішча гэтага піянера беларускай народнасці, хто першы не саромеўся пісаць пра сялян, пра жыццё іх, побыт, збіраў фальклор сялянскі. Чачок, конечно, правильно. У якой паэме Адам Міцкевіч напісаў гэтыя словы пра Тамаша Зана. Памятаеце, ён кіраваў філаматамі, філарэтамі, за гэта быў пакараны моцна, найбольшы тэрмін атрымаў. Я вамі кіраваў, каб збыць няволі путы, і абавязак мой за вас цярпець, за вас прыняць пакуты. У якой паэме гаворыцца пра гэта? Паэма з аднаго слова. Есть такая традиция белорусская. Дяды, конечно. Так. Якая мянушка была у Ігната Дамейкі? Пра гэту мянушку ён піша у «Дзядах» у 3 раздзеле. Адам Міцкевіч. Наш Ігнат Дамейка з вёскі Мядзведка. Жыгота, правильно, Жыгота. Алесь Корнев сказаў Жыгота. Якія фатальныя словы былі напісаны крэйдай на дошцы ў Віленскім універсітэце 3 мая 1823 года. Няхай жыве Конституцыя. Як? Няхай жыве Конституцыя. Першая наша Конституція. Правильно, але толькі Конституція згадана 3 мая 1791 года. Правильно, молодцы. Вось з-за гэтых слоў і пачалося следства. Мы чакаем вас. Вы готовыя? Наших выступов? Ці просто... Ну, мы чакаем, калі вы прыедзеце адтуль. А мы там? Прыходзьце сюды, так? Відаць, не сказалі, што яны павінны сюды прыйсці. Так. Няхай жыве Конституція 3 мая 1791 года. Гэтыя словы былі напісаны, напісаў іх Міхал Плятер. А адзін з вучняў дапісаў, які прыемны ўспамін. І з-за гэтага была выклікана камісія Новасільцева, які распачаў следства, і 20 філаматаў адправілі ў высылку. Спачатку яны ў базыльянскіх мурах сядзелі доўга, а 80 чалавекаў трапілі пад нагляд паліцыі. Адам Міцкевіч, Ян Чачот і Тамаш Зан напісалі на адзін сюжэт аднолькавай назвы паэтычны твор. Як называецца гэты паэтычны твор? Пісаў і Міцкевіч яго пад такой назвай, і Ян Чачот, і Тамаш Зан. Вы ўсе гэты твор ведаеце, бо вы на гэтым месцы ўсе былі. Світязянка или Світязь? Світязь, конечно, возера Світязь. Хто з філарэтаў меў мянушку кавалерыст? Один вайсковец у нас, кавалерыст. Я вам его показывал. Михал Рукевич. Вот ён меў мянушку кавалерыст. Вайсковец, які за тое, што салдаты літоўскага асобнага корпуса адмовіліся прысягнуць Мікалаю першаму, быў пакараны, быў прыгавораны да пакарання смерцю, але потым атрымаў 10 гадоў катаргі. Так, галоўнае месца дзеяння ў паэме «Пан Тадэвуш» фальварак з Сапліцова. У сапраўднасці Міцкевіч апавядаў пра фальварак. За прыклад ён узяў які фальварак у паэме «Пан Тадэвуш». Ну туды, куды ён хадзіў да сваёй каханкі. Марылі, фальварак, мераж... Не, Туганавіч. Туганавіч, так. Вось там гэты фальварак і ўзяты за... Все вельмі добра. Прыйшлі нашы артысты. Так. Алексеевна. Так. Алексей. Роман где? Так. Роман, ось Роман. Алена. Так. І дачка
Алены. Вольга. Вольга. Так, вельмі добра. Зараз, перед тим, як яны пачнуць спяваць, я попрошу выступіць нашага краязнаўцу, распавесці, якія мясціны баранавіцкай зямлі звязаны з дзейнасцю філаматаў і філарэтаў. Скинем же с сердца все путы, брат брату душу раскрые, с нас кожных свободный раскуты, для нас братерство словы святые. В спевах утейков звоне развеются сердца покуты, за плугом найдите на троне, важно, но помни наши статуты. Такія цудоўныя спевы. Вось, вы трошки адчулі тую эпоху, тое 19 стагоддзя, у якім жылі нашы філаматы, філарэты. Канешне, яны былі маладыя, ад 17 до 25 гадоў. Это самы творчы ўзрост. Таму яны былі вясёлыя, жыццярадасныя, актыўныя, шчыра весяліліся і спявалі свае цудоўныя песні, якія вы сёння чулі, і разам з артыстамі спявалі. Я ведаю, што і наш баранавіцкі паэт Алексей Белы пісаў пра Адама Міцкевіча. Вось не ведаю, тут у нас прысутнічае Іван Лагінович. У вас ёсць вершы? Я другі прочитаю. Добра. Першы хтось з нашых паэтаў сённяшніх выступіць, прачытае свой верш пра філаматаў, філарэтаў, пра наша Адама, пра Яна, з цудоўнай кніжкі «Крыжы зямелькі нашае». Наш баранаўскі паэт Алесь Корнін. Калі ласка, Алесь Касянович, сюды, вось да малака. Лидия Александровна Антонович. Так, кого яшчэ я не назваў? Миколай Александрович Северцев. Так. Тамара Зверова. Вось тыя, хто менавіта 20 гадоў назад у Баранавічах стваралі гэтую арганізацыю. І ад усіх сяброў таварыства беларускай мовы дазвольце мне вам уручыць гэтую кніжку. Эта книга называется «Крыжы зямелькі нашае». Яе аўтар Алесь Корнеў, наш баранаўскі паэт, які адзіны на Беларусі, хто напісаў гісторыю Беларусі у вершавальнай форме. Тут, пачынаючы ад Рагнеды і сённяшнімі нашымі знакамітымі асобамі, напісана гісторыя ад душы, ад усяго сэрца. Таму на памяць аб нашай сустрэчы мы пададзім вам гэтую кніжку. І неба пацвярджае наш высакародны намер. Ну і ўсім дзякуй, што прыйшлі, папілі малака, паспявалі, пагаманілі, прыемна пабачыліся. Вось. Паслухалі такія цудоўныя песні. Я думаю, што мы гэта запомнім надоўга. Прыехалі ў гэты слаўны дзень сюды, каб адзначыць, ушанаваць выдатнейшую дату ў нашай гісторыі, бо менавіта роўна 350 гадоў таму назад на гэтай зямлі адбылася слаўная палонкаўская бітва, у якой ваяры Чарнецкага і Сапегі перамаглі Хаванскага, маскоўскага воеводу Хаванскага. Вы из истории добро ведаете, что это была одна из самых жудасных войн в нашей истории. Это война 1644-1667 годов. 13-годовая война, которая привела до того, что больше половина населения на Беларуси была вымечена. Именно после этой войны и начался экономичный, культурніцкі, палітычны заняпад Вялікага княства Літоўскага. Вайна вельмі неудала складвалася для нас. Тое невялікае шляхецкае войска Януша Радзівіла не змагло абараніць Вялікае княства
ад 100-тысячнага маскоўскага войска. У 1655 годзе была захоплена Вільня. А праз некалькі гадоў, мала хто ведае, у Нямежы адбыўся сольд, на якім шляхта прызнала тытул за маскоўскім царом, тытул вялікага князя літоўскага. І болей таго, польская шляхта дала абяцанне выбраць Алексея Михайловича на польскі трон. Фактычна мы апынуліся пад у моцнай залежнасці ад маскоўскай дзяржавы, і каб уратавацца ад гэтай навалы ўсходняй, частка беларускай шляхты і магнатаў пайшлі на саюз са Швецыяй. І уварванне Швецыі прывяло да вайны чарговай паміж Швецыяй і Расіяй. І вось гэтая вайна дала магчымасць нам сабрацца сілы, залячыць раны і перайсці, падпісаўшы потым мір са Швецыяй, Рэч Паспалітая аднавіла ваенныя дзеянні супраць маскоўскай дзяржавы. І вось якраз у чэрвені 1660 года, 350 гадоў таму назад, з Брэста сюды рушыла да Слоніма войска Сапегі і Чарнецкага. А Хаванскі штурмаваў Ляхавічскі замак. Даведаўшыся аб тым, што на Ляхавічы ідзе вялікае войска, прабачце, не адключыў. На Ляхавічы ідзе Сапега і Чарнецкі, Хаванскі здымае асаду ці аблогу Ляхавічскага замка і рухаецца насустрач. Ён загадаў з Нясвіжа Змееву з вялікім войскам, які штурмаваў Нясвіжскі замак, таксама рухацца ў бок Палонкі. І вось ля Палонкі сустрэліся дзве сілы. Войска Вялікага княства Літоўскага, ім гэтым войскам камандаваў Сапега, а ўжо каронным войскам, польскім войскам камандаваў гетман Чарнецкі. Хаванскі падышоў раніцай 28 чэрвеня 1660 года да Палонкі, і войскі размясціліся адзін на аднаго, а паміж імі рэчка Палонка. Хаванскі меў удвая большыя сілы і разлічваў весці актыўны бой на полі праціўніка. Хаванскі хацеў праз свой правы фланг ударыць па арміі ВКЛ, разграміць Сапегу і зайсці ў тыл Чарнецкаму. Такі быў стратэгічны план Хаванска. Таму ён вельмі ўзмацніў правы фланг свой і сам стаў на чале гэтага фланга. У цэнтры быў Змеев, а з левага фланга быў ваявода Шчарбат. Адпаведна, у нас наша войска, войска ВКЛ, стаяла на левым фланзе, і ім кіраваў Сапега Павел, а Чарнецкі камандаваў ужо цэнтрам і правым флангам. Чарнецкі выдатна і Сапега разам распрацавалі план. Сутнасць плана такая. Вось у гэтым месцы якраз быў самы зручны пераход праз рэчку Палонка. І тут Чарнецкі планаваў пачаць атаку. Як мага хутчэй, як мага больш атакаваць толькі праз цэнтр, паказаць Хаванскаму, што ён хоча прабіцца праз цэнтр, і такім чынам, каб Хаванскі зняў з флангаў свае сілы і накіраваў іх у цэнтр для абароны цэнтра. І гэты план вельмі ўдаўся. Атакаваўшы цэнтр, разбіўшы частку войска, Хаванскі вымушаны быў зняць і з правага, і з левага фланга, каб умацаваць свой цэнтр. І вось у гэты крытычны момант
Чарнецкі і Сапега рабілі ўсё, каб не аслабіць удар па цэнтру, каб Хаванскі здымаў якамага больш сілаў з флангаў і накіроўваў іх у цэнтр. Такім чынам, аслабіўшы флангі, вось гэта была другая хітрыка Чарнецкай і Сапегі, каб потым ударыць па моцнай кавалерыі па флангу. З аднаго боку Сапега, а з другого боку воєвода Войнилой. Бачу советского. Вось такая была у нас блискучая битва. Вы ведаете, битва, до речі, розпочалася атакой Хованскага, а спереди стояла наша белорусская присяжная шляхта, яка присягнула цару. Сланевич камандаваў гэтай прысяжнай шляхтай. І гэтая першая прысяжная шляхта беларуская пайшла на сваіх. Яна трапіла пад гарматы, уся загінула. Сланевич быў узяты ў палон і як здраднік пасаджаны на кол. Бачыце, пачыналі бітву беларусы з беларусамі, ліцвіны з ліцвінамі. Перамога на флангах мела выключнае значэнне. Сапега і Войнилович змаглі зайсці ў тыл арміі Хованскага, а атрымаўшы 2 разы шабляй па галаве, Хованскі быў моцна паранены, і ў такім стане ён вымушаны быў уцякаць да Ляхавічаў, здымаць адтуль тэрмінова аблогу і уцякаць далей на Менск, а потым на Полацк. І фактычна вось гэтая бітва 1660 года, яна мела выключнае значэнне для нашай гісторыі. Яна прывяла да таго, што заходняя і цэнтральная Беларусі былі вызвалены. Вайна яшчэ працягвалася некалькі гадоў, але гэта бітва мела выключнае значэнне. І пасля гэтай бітвы вялікіх ужо бітваў не было. Урэшце рэшт, 13-гадовая вайна скончылася андрусаўскім замірэннем. Беларускія землі засталіся ў складзе Рэчы Паспалітай, але былі зруйнаваны ўшчэнт да звання ў гэтай вайне. Крыўдна трошкі, што беларусы толькі цяпер пачынаюць усведамляць значэнне гэтай бітвы. І ўвогуле, толькі цяпер мы даведваемся аб тым, што была такая слаўная бітва. Я сам скончыў гістарычны факультэт, і мы за перыяд вучобы ніколі не вывучалі гэтую слаўную бітву. Не чулі пра яе нават. Толькі зусім недавно пра гэтую бітву пачалі пісаць ужо прафесійна гісторыкі. Ведаеце, польскія гісторыкі, яны падаюць палонкаўскую перамогу як талент кароннага войска, як выдатныя арганізацыйныя ваенныя дзеянні Чарнецкага. Яны паказваюць, што менавіта палякі, дзейнасць польскага войска мела выключнае значэнне ў гэтай бітве. З другого боку, расійскія гісторыкі паказваюць, што гэта бітва мела лакальнае значэнне, яна фактычна ні да чога не прывяла. Вайна яшчэ працягвалася амаль 6 гадоў. І толькі цяпер мы паціху пачынаем самі ацэньваць падзеі на нашай зямлі самі. Першы гадоў я напісаў выдатную кніжку «Невядомая вайна». І мы цяпер вымушаны самі вывучаць гэтую бітву як мага больш. Такія бітвы ў дэмакратычных краінах, у цывілізаваных краінах аб гэтай бітвы ведаюць пахвілінна, дзе што адбывалася. Таму гэта пачатак ушанавання палонкаўскай бітвы, гэта пачатак
вывучэнне сапраўднай беларускай гісторыі. Мне вельмі прыемна канстатаваць, што 16 гадоў таму назад, 2 лістапада 1994 года, вось гэты камень-валун у гонар слаўнай перамогі усталяваў Міхась Язэпавіч Бернат, які прысутнічае на нашым мерапрыемстве. Зрабіў вельмі шмат, каб мы ведалі і ганарыліся гэтай бітвай. Потым гэты знак, які стаяў, быў зроблены драўляны, зруйнавалі, безумоўна, вандалы. У 2000 годзе, калі азначаліся 340-е ўгодкі Палонкаўскай бітвы, сябры ТБМ паставілі новую драўляную шыльду. Гэтую шыльду зрабіў мастак Сергейчык. Яна прастаяла 2 месяцы і таксама была зруйнавана. І вось прайшло 10 гадоў і зноў асірацелы наш камень. Але я спадзяюся, мы знойдзем сродкі, каб аднавіць гэтую шыльду. Лепш, конечно, металічную, але на добра, калі драўляную мы зробім у гонар 350 Її не так крадуть і ломять. Так. Так, я вам скажу з досвіду. Значить, недзе праз тыдзень да нас абяцаў прыехаць старшыня таварыства беларускай мовы Олег Трусаў. Мы далі яму 420 тысячаў, каб зрабілі каляровы календарык, прысвечаны Палонкаўскай бітве. Гэты календарык робіць мастак Алесь Марачкін. Гэты календарык фактычна гатовы. І як ён прыедзе, усім тым, хто плаціў складкі ТБМ, вялікае дзякуй. Дзякуючы складкам ТБМ мы зрабілі гэты каляровы календарык, прысвечаны Палонкаўскай бітвы. Мы абавязкова падаруем усім сябрам ТБМ. Вось каротка пра гэтую слаўную бітву палонкаўскую. Дзякуй маім сябрам, якія атрымалі прыгожа гэтую мапу, каб вы больш запомнілі, усведамілі значэнне Палонкаўскай бітвы. Дозвольте я пару слов. Зараз я запрашаю да святого камня нашага выдатнага саксафаніста, музыку, якога ведаюць ва ўсёй Беларусі, Нямецчыне, Польшчы. Карацей, Валер Шыла і яго цудоўная кампазіцыя, прысвечаная касінерам, змагарам за незалежнасць Беларусі. Мы станем так шырэй, каб яго бачыць. Сёння яшчэ ў нас адна радзіначка будзе. Гэта рыцары баранавіцкія, шляхецкая застава. Удзельнікаў святочнай імпрэзы вітаюць баранавіцкія рыцары, шляхецкая застава. Запрашаем! Просьба чуть-чуть, каб камень быў відаць. Каб камень быў відаць. Вельмі тесно, трошки, Олег, Женик, цясней станьте. Сашка, цясней станьте. Читае пра Беларусь, пра змаганне Ян Збажына. Калі ласка, Янак. Падрыхтавацца Алесю Корневу. Што ж, шановнае гаспадарства, вось і падышла да заканчэння наша імпрэза сённяшняя. Вялікі вам дзякуй, што мы ушанавалі разам тых ваяроў, якія змагаліся за свабоду нашай краіны. Я думаю, што кожны год нам будзе цяжка прыязджаць, але раз у 5 гадоў на угодкі Палонкаўскай бітвы мы павінны сюды прыязджаць, пакланіцца гэтай зямлі. І казаў вялікі гісторык Палебій, што няма лепшага
способу удосконалення для чоловіка, як ведення діїв минулих. Тому читаємо нашу історію, любимо її і гоноримося нашою історією. Слава переможцям! Не рви мне сердце на кавалки, не мучай зноў і не суши, ды ўсё ж таки чыркнула запалкой па чуйнасці маей душы, і успыхнуў я, што сноп жытнёвы, што ёмкі саламяны куль, гару згараю жарсцю новай, набеглай неведама скуль. Не памятаю, з якого зборніка верш, але ёсць такія словы. Дык скінь жа з балкона капронавы шнур, хай бачаць суседзі імпрэзу, як я, абяскрылены лёсам амур, па сценцы адвеснай палезу. Вот які ў нас джигіт вырас. Вот. Хай гэтая святая ікона, так? Хай гэтая святая ікона Маці Божай Жыровельскай беражэ вас і натхняе вас далей на правдзівасць, на шчырасць, на творчасць. Всего вам добра. Позвольте, шановное государство. Меня завтра точно посадят за холодное оружие. Вас. Вось, гэта падарунак Віктору Шалкевічу ад баранаўскіх сяброў. Гэта заўсёды шляхецкі атрыбут. У шляхты заўсёды быў кароткі меч, доўгі меч, але вось гэта ёсць шляхецкі атрыбут. Таму мы уручаем яго табе, Віктор. Тут написано, читай. Виктор Шалкевич, бравый патриот. Ну, класс. 2010 год, это год Грунвальда, это год Полонковской битвы, якую мы отзначили в этом годе. И уручаем тебе этот подарунок, признаючи твой патриотизм, нашу влюбленность у твою творчесть. И желаем быть таким же моцным, дужим и здоровым и пригожим. Позвольте поцеловать великий блестящий талант. Зараз я хочу ще представити слово Віктору Антоновичу Сириці. Мне так само пощастило 4 вересня сябрамі наведаць Ганцавічы, і вы ведаеце, настолькі прыемна было глядзець гэтае свята і бачыць на жалезнай пліце імя нашага слаўнага паэта баранавіцкага Івана Лагвіновіча. Помнік маладога Якуба Коласа, шмат цікавых праглядзець спевы калектываў. І вось адначасова мне давялося набыць вось такі каляровы здымак, заламінаваны. Гэта паэты Ганцавічскага краю, і тут пачэснае месца належыць Івану Лагвіновічу. Я вось падарую гэты ліст паэтаў Ганцавіччыны бібліятэцы. І яшчэ давялося выпадкова сустрэць бібліятэкарку Малькаўскай школы. І там вось я набыў такую кніжачку. Гэта кніжачка называецца «Каляровыя сны». Гэта вершы школьнікаў цяперашніх Малькавіцкай школы. І гэта кніжка прысвячаецца Івану Лагвіновічу, напісана на першай старонцы. Канешне, гэта вялікая пашана, гонар. Калі дзеці помняць, пішуць вершы пра Беларусь, пра Івана Лагвіновіча, пра сябе. Таксама вам падарую. Ну і дазвольце прачытаць верш, які мне вельмі спадабаўся у элегіі палескага матылька.
Каб я мог нейкім чынам траціну пражытых гадоў, быццам яблыкі з яблымі, скроны жыццёвае стрэсці. За табой, маладой, я пайшоў бы рашучай хадой, валасы ў две касы, на мяжы з васількамі заплесці. Пад бярозаю камень акрыў бы травой лугавой, пасадзіў бы цябе у самай гушчы птушынай гамонкі, закахана прыпаў бы яшчэ не сівой галавой, да каленяў тваіх у пылку дзьмухаўцоў і рамонкаў. Вялікае дзякуй за цудоўныя гукі мінуўшчыны. Шановне господарство, тыя, хто спазніўся, будь ласка, праходзьце, сядайце. Значить, сёння у нас сустрэча з двумя цікавымі людзьмі у нашым горадзе. Найперш я прадстаўлю таго, хто нам зайграў, это пан Скіргайла. Пра яго нам все раскажа і он сам, безумоўна, і Алесь Стральцоў. Ну, Алеся Стральцова больше з вас ведаюць. Ён у нас прыязджаў уже неаднаразова сюды ў Барановичы. Выступаў як навуковец, як прапагандыст, як гісторык гісторыі Вялікага княства Літоўскага. Мы яго ведаем сёння і як намесніка старшыні партыі ВНФ «Адраджэнне». Вось ведаем чалавек, які шмат робіць, прапагандуе гістарычную Літву, праўду пра беларуска-літоўскую дзяржаву эпохі сярэднявечча. Таму я адразу прадастаўлю слова Алесю, а потым уже будзе выступаць пан Скіргайла. Дзякуй. Владимира Орлова, які любіць прыязджаць у Барановичы. І вялікае дзякуй, канешне, што ён пагадзіўся прыехаць прэзентаваць сваю кніжку «Пакуль ляціць страла». Таму ад пачатку вось кветкі нашаму госцю, так? Тацяна ўручыць ад усіх сабраўшыхся. Ну і кто жадае набыць книжку, то можно потиху подыходить до Татьяны и набывать эту книжку. Можно в конце идти, в час можно у час встречи набывать потиху. Вы будете тут рассказывать, а Таня вот тут будет эти книжки потиху распаўсюджваць. А так? Может быть, давайте как не ходили, все-таки мне будет зручнее так. Добра, домовились. Мы покинем час, наверное. Так, добра. Ну и веточки кудись приладить. Приладить. Вот так вот как бы. Ага. Может, есть вазонов? Ось. Можа, гэта варта было б у канцы зрабіць, але мне не терпіцца гэта зрабіць адразу, каб гэты груз сябе зняць. Ось. Мы зрабілі падарунак гаспадару Орлову да сённяшняй нашай прэзентацыі. Зрабіў наш каваль гэты падарунак. Вось, я пакажу гэты падарунак і скажу, чаму мы менавіта гэта зрабілі. Так, гэта вось падарунак. Сапраўдная страла. Так. Гэта вельмі адпавядае вось назве кніжкі, якую прэзентуе сёння Владимир Орлов. Тут на вастрыні написано Владимир Орлов, а далей тэкст такі: «Страла гістарычнай праўды». Вось, мы даруем гэтую стралу нашаму знакамітаму беларускаму пісьменніку, каб ён і далей пасылаў свае стрэлы, і гэтыя стрэлы пранізвалі несапраўдныя міты беларускія, каб яны знікалі, гэтыя пранізаныя, працятыя міты, і давалі дарогу, расчышчалі дарогу для сапраўднай нашай гісторыі. Вось гэты падарунак ад барановіцкіх сяброў. А где автор? Автор, на вялікі жаль, з'ехаў. Вось, гэта мы яму пакінем падарунак. Зміцер Шишков з рыцарскага клубу «Шляхецкая застава». Так, Дима Шишков.
Ну и вот я с задовольнением даю слово Владимиру Орлову. Дорогие сябры, я просто счастливый сегодня такую вандровку здійснить по вашей землі, отримать стрелу и такую аудиторию под боским небом. Мне вельмі подобається. Я его назвал «Этот здымок». Вам понравится. Мне думается, что вам усилит. Белый квадрат. Сусветный ведомый помник мастацтва «Белый квадрат». Я яшчэ скажу, што мне спадабалася. Вось вы ведаеце, што агульнага ў барона Мюнхгаузена і Олеся Белага. Барон Мюнхгаузен и Олесь Белый. У барона Мюнхгаузена 32 мая вынайшаў дзень. У нашага Белага 32 жніўня зборнік вершаў. А што ёсць у Барановичах, а гэтага няма ў Парыжы? Так адказвае Белы ў сваім вершы. Што ёсць у Барановичах, а няма у Парыжы у вершах Белага. У Парыжы няма таварыства французскай мовы. Там гавораць па-французску, а вось у Барановичах ёсць таварыства беларускай мовы. На гэта звярнуў увагу Олесь Белы у сваім вершы. А як называўся карабль, штурвал якога трымаў сваімі рукамі Олесь Белы? Як называўся карабель, штурвал якога трымаў Олесь Белы? Кирила Туровский. Во, як прыгожа, правда? Олесь Белый быў за штурвалом корабля Кирила Туровский. І Кирилли так само. Вось. Вось на працягу последніх 2 гадоў мы у Барановичах група энтузіастаў, сяброў таварыства беларускай мовы, вельмі шмат зрабілі для таго, каб упарадкаваць, па-першае, знайсці магілы тых, хто загінуў у гады Першай сусветнай вайны, і вось, ну, неякі навесці парадак на гэтых магілах. 35 невядомых магілаў у Барановскім раёне мы знайшлі. У гэтым прымаў удзел і Олесь Белы в гэтых вандроўках, Михась Азепович, ініцыятар гэтых вандровак, наш энтузіаст Миколай Падгайскі. Мы аб'ездзілі вельмі шмат. І мне спадабаўся верш, напісаны Белым вось з гэтай нагоды. Я люблю ўсе яго вершы. Я чытаў яго ўсе зборнікі вершаў 32 жніўня, які там другі. Невольничьи песни, «Боский ветер провинции», «Кветки ў стагах». Найбольш мне падабаецца зборнік вершаў, гэта вось «Боский ветер провинции». Гэты зборнік натхніў мяне на тое, каб напісаць вось прадмову да апошняй прозы ад Грыўды да Гандвіка. Так што вось зачараваны я гэтымі вершамі Белага. І у гэтым вершы, які Олесь прысвяціў загінуўшым салдатам Першай сусветнай вайны, гэта вось такі, знаеце, еўрапейскі цывілізацыйны падыход да ахвяр вайны. Там, безумоўна, магілы нямецкіх салдат, якія загінулі 100 гадоў таму на нашай зямлі, але мы павінны і гэтыя магілы шанаваць. У гэтым цывілізацыйнасць нацыі, калі яна не забывае не то, што сваіх, а нават глядзіць і чужых. Верш называецца «Драгавыль». Даўніна, паніклы кавыль, і шляхі на ўсход і поўнач. У маленькім сяле Драгавыль, у кустоўі схаваўся помнік. Не імкнецца сюды народ, не з другой вайны абеліск. Лічбы тут 16 год, і лацінкай вялікі спіс. Тут чаромка вясной цвіце, і дзяўчаткі
на сцежцы вузкай, ну а прозвішчы на пліце і нямецкіх салдат, і рускіх. Пастаіш сабе, паглядзіш, падаешся тут недарэчным. Тут даўно паламалі крыж, і агонь не гарэў тут вечны. Краскі спелыя, сценажаць, бацяны, што усталі з зарою. Тут не ворагі ўжо ляжаць, хоць яны і не браты па зброі. Лёсу горкаму усе скарыліся, пагадзіліся, памірыліся. Дзякуй, Алесь, табе за цудоўныя вершы. Мы любім цябе вось за тваю шчырасць, дабрату, за цудоўныя вершы. Мы іх заўсёды будзем вучыць. Моя ўнучка зрабіла у 3 класе даклад па творчасці Алеся Белага. Я гэтаму вельмі рады, што вось нашы дзеці будуць вучыць вершы Белага і ганарыцца, што ў Баранавічах жыве такі паэт. Табе, Лёша, расці яшчэ. Я ведаю, у Алеся Белага есть выдатная мара. І знаеце, якая яго мара? Мала хто ведае, а я прачытаў у індэксе пра гэта. У яго ёсць мара падняцца на Эльбрус. Лёша, как твоя мара здзейснілася. Але вось гэтыя ружы я хацеў бы падарыць, табе пацісну руку. Так? А гэтыя ружы я хочу падарыць Алене Івановне. Алена Івановна таксама піша вершы, і мне вельмі падабаецца як кніга жонкі паэта, і там ёсць такія словы. Так, тоже хвалююся, зараз успомню. Кахаю не тых, хто прыносіць спакой, а тых, хто яго адбірае. Вось. Вам. А яшчэ ад таварыства беларускай мовы выступіць Галіна Ярашевіч. Дякую.